ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае жыццё маё. Ахвотна буду складаць ахвяру Табе і буду славіць імя Тваё, бо добрае яно. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы. Сёння мы перажываем 16-ю звычайную нядзелю. Вітаю усіх вас, паважаныя браты і сёстры, сабраўшыся на гэтую святую імшу. Кожны чалавек, які чэрпае з крыніцы Божай любові, можа назваць сябе шчаслівым. Сёння кожны з нас збіраецца у крыніцы Божай любові на святой Еўхарыстыі, каб падзяліцца з Богам нашымі і праблемамі, і таксама падзяліцца нашымі радасцямі, нашымі дасягненнямі, таксама просячы Бога патрэбных ласках для кожнага з нас. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца ў інтэнцыі памерлых, просячы аб жыцці вечным для Шавяла Яніны, Генрыха, Віктара, Тадэуша, Юхневіч Яніны, Тадэуша і ўсіх памерлых сям'і Шавяла, Комар і Лаўкель. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў святых і вас, браты і сёстры, памаліцеся да Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих и помножаю их дары Своей ласки, как живой верой, надеей и любовью. Яны завсёды верно заховали Твои заповеди праз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Гора пастырам, якія губяць і рассейваюць авечак пашы маёй, кажа Пан. Таму так кажа Пан, Бог Ізраіля, пра пастыраў, якія пасвяць народ мой. Вы рассеялі авечак маіх і разагналі іх, і не клапаціліся пра іх. Вось, я пакараю вас за зло учынкаў вашых, кажа Пан. Я збяру ацалелых авечак маіх з усіх земляў, у якія прагнаў іх, і вярну іх у аўчарню іхнюю, і будуць пладзіцца і памнажацца, і пастаўлю над ім пастыраў, якія будуць пасвіць іх, і больш не буду палохацца і баяцца, і ніхто не згубіцца, кажа Пан. Вось настануць дні, кажа Пан, і абуджу для Давіда парастак справядлівы, і запануе кароль, і будзе ён мудрым, і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У дні ягоныя збаўлены будзе Юда, а Ізраэль будзе жыць у бяспецы. І вось імя ягонае, якім будуць называць яго Пан, наша справядлівасць. Гэта Слова Божае. Пан, пастырь мой, не буду иметь нестачи. Пан, пастырь мой, не буду иметь нестачи. Пан, пастырь мой, ни в чем не буду иметь нестачи. Ён дозволяе спочивать мне на зеленых пашах, да водаў спокойных вядзе мяне. Ён душу мою поживляе. Пан, пастырь мой, не буду иметь нестачи. Накіроўвае мяне на стежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан, пастырь мой, не буду иметь нестачи. Ты стол для мяне накрываешь на вачах моих ворогов, намашваешь голову мою алеем, келих мой переполненный. Пан, пастырь мой, не буду иметь нестачи. Сапраўды добрыня и милосердность Твоя будут со мною во все дни життя моего, и поселюся я у доме Пана на долгие дни. Пан, пастырь мой, не буду иметь нестачи. Читанням послання святого апостола Павла до Ефесу. Брати, тепер у Христі Єсусі ви, які колись були далеко, сталися близькими дякуючи крові Христа, бо Ён – гэта мир наш, які учинив одно и другое одиным и мур ворожости, что позирял, зруйновал у теле своим.
а закон запаведзяў знішчыў навучаннем, каб з двух стварыць у сабе аднаго новага чалавека, усталёўваючы мір і ў адным целе зноў прымірыць адных і другіх з Богам праз крыж, забіўшы на ім варожасць. І, прыйшоўшы, Ён абвясціў мір вам, якія далёка, і мір тым, якія блізка, бо праз яго мы, адны і другія, маем доступ у адным духу да Айца. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Овечки мои слухают голос мой, кажа Пан, и я ведаю их, и яны идут за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час сабраліся апосталы каля Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучалі. І ён сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце, бо так шмат людзей прыходзіла і адыходзіла, што нават не было ім калі паесці. І адплылі яны ў пустыннае месца на чаўне адны, і ўбачылі, што яны адплылі. І шмат хто, даведаўшыся пешкі, збегліся туды з усіх гарадоў і апярэдзілі іх. Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастыра, і пачаў іх вучыць многаму. Гэта слова Пана. Мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, у сённяшнім Євангеліі, у гэтым урыўку з Євангелія паводле Святога Марка, бачым Езуса, які клапоціцца пра сваіх вучняў, Езуса як такога любячага брата. Бачым момант, калі вучні, апосталы Езуса вяртаюцца са сваіх такіх першых місій, са сваіх першых прац, якія яны выконвалі, абвяшчаючы Божае валадарства, напэўна, стаміліся, напэўна, шмат чаго здолелі зрабіць. І яны дзеляцца сваёй радасцю, як усё прайшло, як што было з Езусам. І Езус бачыць стомленасць гэтых вучняў, якія працавалі дзеля Божага валадарства, і кажа: «Ідзіце, знайдзіце сабе пустыннае месца і адпачніце, бо патрабуеце адпачынку». Вельмі актуальныя словы Езуса сёння. Свет, які хоча, каб кожны працаваў і толькі працаваў 24 гадзіны на 7, каб усе працавалі, не адпачывалі. А Езус, наадварот, сваім вучням кажа, што ідзіце і адпачніце. І вельмі важны момант, што у пустыннае месца адны, каб яны маглі быць трошкі у цішыні. А ў цішыні, як ведаем, прамаўляе Бог, каб яны пабылі сам на сам, паразмаўлялі з Богам і паразважалі над сваім жыццём. Так выглядае гэты адпачынак. Сам Езус таксама спрацаваны шмат. Працаваў, заўсёды працаваў дзеля Божага валадарства, дзеля людзей, якіх вельмі моцна любіў. І
І бачым момант, што сабралося каля яго шмат людзей. Ён усё кідае і адпачынак свой ідзе вучыць гэтых людзей, каб быць разам з гэтымі людзьмі, бо яны былі як авечкі без пастыра. Таксама і сёння Езус заўсёды каля нас, калі мы да яго прыходзім, ён з намі, ён перажывае за нас, і ён хоча нам дапамагчы. Галоўнае, каб мы былі адкрытыя на гэта. Таму варта памятаць пра гэта. Шмат людзей можна спаткаць, якіх пытаешся, ці ходзіце ў нядзелю на святую імшу, могуць адказаць: «Ой, ксендза, так шмат працы, так шмат працуем, што адзін толькі выхадны і, на жаль, у касцёл не ходзім». Напэўна, калі пасчытаць, сколькі у тыдні гадзінкаў, і ўсяго 1 гадзіна для Бога. Бог ад нас патрабуе, каб мы былі на святой імшы, на гэтай нядзельнай сустрэчы з Богам, каб мы паслухалі Яго слова, каб мы прынялі святую камунію, каб мы кожны раз усё больш і больш набліжаліся да Бога праз гэтыя нашы нядзельныя сустрэчы, каб мы будавалі супольнасць жывога касцёла. І тут людзі расказваюць, як цяжка працуюць і што ўвогуле няма часу на гэта. А мы бачым у Евангеліі, што Езус сябе пасвяціў нават на гэта, каб расказваць пра Бога, каб разам з імі маліцца, каб аздараўляць гэтых людзей, не гледзячы на стомленасць. І, канешне, варта памятаць і пра адпачынак, што час на адпачынак павінен быць. Езус гэта падчорквае сёння. Вельмі важна пасля цяжкай працы, а тут, у касцёле на Еўхарыстыі, мы таксама знаходзімся на адпачынку. Нядзеля — гэта дзень для Бога, дзень, каб мы адпачылі. І ў касцёле, і ў хаце нічога ўжо такога цяжкага не рабілі, але адпачывалі, былі разам з Богам, праслаўлялі Бога за Яго дабрыню. Як ведаем, калі мы адпачнем, то будзем больш эфектыўнымі на працы, шмат чаго і лепей зможам зрабіць. Таму варта пра гэта памятаць. І няхай уся наша праца, наш адпачынак заўсёды будзе на Божую хвалу. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам. Таксама за нас пры Понцкім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Умацаваныя Духам Святым, узнясём праз Езуса Хрыста
супольная молитва и просьбы до Бога, Айца. Молимся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молимся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молимся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христус. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага ўдзелу ў Еўхарыстыі. Цябе просім. Молимся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Молимся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за Шавяла, Яніну, Генрыха, Віктара, Тадэуша, Юхневіч, Яніну, Тадэуша і ўсіх памерлых сям'і Шавяла, Комар і Лаўкель. І таксама за нашых блізкіх памерлых, просячы, каб яны спазналі радасць вечнага прабывання ў Божым доме. Цябе просім. Милосердный Боже, дякуем Табе, што Ты нас выслухоўваеш і няспынна адорваеш сваёй любоўю праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усімагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і всяму Касцёлу Святому. Усімагутны Боже, Ты ўсе ахвяры старога запавету замяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары аданых Табе слугаў, як прыняў дары справядлівага Абеля і асвяціў іх, каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Тваёй велічы, паслужыла ўсім на збаўленне праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усімагутны вечны Божа. Ты ў сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына, Ён стаў падобным да нас ва ўсім апрача граху, каб Ты мог любіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз Яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Небо и земля, помни хвалу.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшчаем смерць. Вызнаем Твоё воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвалу. Вспамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з нашым папам Францішкам, нашым біскупам, Александром, нашым біскупам, Владимиром і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Панай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсімагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога,
Дай ласкаво супокою дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Твоим: супокой пакідаю вам, супокой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш, валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа.
Молимся, просим Тебе, Боже, дапоможи милостиво Твоему народу, який Ты взмацнил найсвятейшим сакрамента, и учени копьон, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа, Пана нашого. Пане Єзу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка до віру, який опікувався Тобою після народзінів. Прошу Тебе в інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить і якое знаходиться ў небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. 19 ліпеня апостольская нунцыятура ў Рэспубліцы Беларусь паведаміла, што яго святасць папа Францішак прызначыў дапаможным біскупам пінскай дыяцэзіі ксяндза каноніка Андрэя Зноска, пробашча парафіі Божай міласэрнасці ў Лідзе. З вялікай радасцю і ўдзячнасцю Богу і папе Францішку за яго памяць і клопат пра касцёл у Беларусі вітаем новага біскупа-наміната для Беларусі. Просім вас, браты і сёстры, аб малітве у яго інтэнцыі, няхай служэнне біскупа-наміната прынясе самыя шчодрыя плёны дабра для пінскай дыяцэзіі і ўсяго Хрыстовага касцёла. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак каралевы апосталаў, аўторак Маці Божай Суцяшальніцы, серада Маці Божай Радзіцелькі, чацверг Маці Божай з Люрд, у пятніцу Маці Божай Лярэтанскай, у суботу каралевы ўсіх святых і ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Ліхэнскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 22 ліпеня свята святой Марыі Магдалены, 23 ліпеня свята святой Брыгіты, законніцы апякункі Еўропы, 25 ліпеня свята святого Якуба апостала і 26 ліпеня ўспамін святых Яахіма і Ганны, бацькоў найсвяцейшай Паны Марыі. Гэта дзень удзячнасці пажылым людзям, асабліва нашым дзядулям і бабулям, а таксама дзень шчырай малітвы ў іх інтэнцыях. У наступную нядзелю, 28 ліпеня, касцёл успамінае святога Крыштафа, апекуна-вадзіцеляў, падарожнікаў і пілігрымаў. А яго імя з грэчаскага Хрыстофорус азначае той, які нёс Хрыста. У гэты дзень у нашым касцёле пасля кожнай святой імшы адбудзецца асвячэнне машын, транспартных сродкаў і благаслаўленне кіроўцаў. Штогод у 4-ю нядзелю ліпеня ў непасрэднай блізкасці да літургічнага ўспаміну святых Яахіма і Ганны, дзядулі бабулі Езуса, азначаецца сусветны дзень дзядуль бабулі пажылых людзей. Святы отец Францішак, калі ўстанавліваў гэты дзень, нагадваў пра важнасць сустрэчы паміж пакаленнямі, каб дзядулі і бабулі маглі дзяліцца сваімі марамі з унукамі, а ўнукі маглі рэалізоўваць іх і прарочыць. Старасць – гэта таксама Божы дар. Таму касцёл заахвочвае да малітвы за дзядуль і бабуль, бо яны з'яўляюцца сувязным звяном паміж пакаленнямі, каб перадаваць моладзі досвед жыцця і веры. Дарагая моладзь, унукі, праўнукі, заахвочваю вас асабліва ў гэты дзень зрабіць падарунак нашым бабулям і дзядулям, проста наведайце іх. Прыйдзіце 28 ліпеня разам з імі на святую імшу або на працягу дня правядзіце іх у касцёл на асабістую малітву, прапануйце ім магчымасць прыняць сакрамент хворых, прыступіць да споведзі. Проста пабудзьце з імі, падарваўшы ім ваш каштоўны час. Гродзенскі тэалагічны каледж імя святого Казіміра аб'яўляе набор навучэнцаў
на 2024-2025 год, навчальны год. Падрабязную інфармацію можна даведацца ў закрысты або на дошцы аб'яваў. Выходзячы з касцёла ў закрысты можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Дзякуй за кветкі і заахвочваем прыносіць кветкі, якімі будзем упрыгожваць алтары нашай святыні. І цяпер на тыдзень працы абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.